Шановная Наста. Шановная Наста. Шановная Наста. Шановная Наста. Шановная Наста. Увесь калектыў інтэлектуальнай каманды 42. Але тут далёка не ўвесь калектыў. Мае гонар павіншаваць цябе з днём народзення. Все мы вельмі шчыра віншуемся. Няхай лета ідзе да свайго завяршэння. Але для нас гэты перыяд будзе асацыявацца з тваім светлым святам. З тваім 20 з нечым годзем. Сакрэт. Зычым паболей лета над тваім жыццём. Цеплыне самых блізкіх людзей. Каб не трэба было чакаць уключэння ацяплення. Зялёнага агеньчыка вялікага гетта. Да якога не трэба было вельмі далёка цягнуцца. Калісьці перамогі нашай каманды ў мазгабойні. Калісьці. Тут галоўнае слова калісьці. Паболей пытанняў пра гульні трон. Пастаяннай творчай рэалізацыі. Каб супраца з радыёкультура стала толькі трамплінам для цябе. Каб корпус тваіх надзеяў і спадзяванняў ніколі не падаў. Ці не дакранаўся да зямлі. А таксама безліч выдатных кніжак і шыкоўнай музыкі. Толькі не тое, што ты мне скідвала. Каб у іх можна было патануць. З днём народзення. З днём народзінаў. З днём народзінаў. З днём народзінаў. З днём народзення. Даражэнькая, з днём нараджэння. Калісьці можа перамогі нашай каманды 42. Калісьці.